У небе імітацыя паветранага бою. Па легендзе вучэнняў, адным са знішчальнікаў МіГ-29 кіруюць тэрарысты. Задача вайскоўцаў – абяскодзіць праціўнікаў і расчысціць пляцоўку для дэсантных груп. Пілоты дэманструюць элементы баявога манеўрыравання і вышэйшага пілатажу. Некалькі хвілін і Су-30 перамагае. Праціўнік вымушаны пакінуць паветраную прастору. Далей першы этап дэсантавання – разведвальнай групы. Беларускія вайскоўцы выкарыстоўваюць парашутныя сістэмы «Ляснічы» і «Інсайдер». У расійскіх калег – «Арбалет». Працуюць у зладжаным тандеме. Следам ідуць штурмавікі Як-130. Іх задача – знішчыць жывую моц праціўнікаў у раёне прызямлення асноўных сіл. Яны на падыходзе. У небе Ілы-76. Іх пралёты ажыццяўляюцца з інтэрвалам у 2 хвіліны. Далей дэсантаванне тэхнікі. За ходам манёўраў назіраюць міністр абароны Беларусі Віктор Хрынін і камандуючы повітряно-десантными войсками России Андрей Сердюков. Действия очень уверенные наших подразделений. Непосредственно сегодня этап был десантирования разведывательных подразделений, подразделений передовых на площадку приземления. Как вы видели, очень грамотно действовали в воздухе. Эффективно приступили к выполнению задач непосредственно на площадке приземления. Учения продолжаются. Уверен, что все поставленные задачи будут успешно выполнены. Вайскоўцы забяспечаны апошнімі ўзорамі стралковай тэхнікі, што дазваляе паспяхова справіцца з пастаўленай задачай знішчэння праціўніка. У нас поступило новое вооружение АК-12 автомат. Чем они улучшены? У них идет лучше кучность, дальность стрельбы улучшена и сбалансированность. Тем самым, то, что у нас есть возможность лучше поражать цели. Узаемодзеянне вайскоўцаў дзвюх краін на высокім узроўні. Учения проходят на высоком уровне взаимодействия с россиянами. Также хорошая задача сегодня была произвести десантирование в данном районе, занять рубеж и отразить нападение противника. Сярод назіральнікаў вучэнняў ваенныя атэшэ іншых краін. Сярод іх прадстаўнікі Польши, Литвы, Чехии, Турции, Вьетнаму, Азербайджана, Германии и Казахстана. Ребята очень хорошо подготовлены. И они четко действовали по сценарию такой же. И совместные действия не только где русских, белорусских, в общем расчете. Да. По-моему, очень на высоком уровне. Вучэнні «Славянскае братэрства-2020» працягнуцца до 25 верасня. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».